Вітаю вас у эфіры «Мясцовы час». У нашай праграме «Падзеі і людзі», жыхары паўночнага рэгіёна. Тыя, хто працуе ў аграпрамысловым комплексе і займаецца бізнесам, хто лечыць, вучыць і робіць сваю малую радзіму лепшай і прыгажэйшай. Новыя героі кожны тыдзень у праграме «Мясцовы час». Сёння жыхары Глыбоцкага раёна. У гэтым выпуску мы раскажам. Стварыць запас якасных збалансаваных кармоў. Аграрыі Глыбоцкага раёна паказваюць прыклад у корманарыхтоўцы. Выхоўваць на ўласным прыкладзе, як жыве шматдзетная сям'я на хутары ля вёскі Горкі Глыбоцкага раёна. Атрымаць больш кармавых адзінак з гектара зямлі і стварыць паўтарагадовы запас якасных збалансаваных кармоў. Такая задача стаіць перад аграрыямі Віцебскай вобласці. З тым, каб забяспечыць эфектыўную работу жывёлагадоўчай галіны. Літаральна на днях у рэгіёне пачнецца масавая касавіца. Асобныя гаспадаркі ўжо прыступілі да ўборкі траў. Аграрыі Глыбоцкага раёна сёлета на 3 тыдні раней звычайнага выехалі ў поле і пачалі корманарыхтоўку. Якія тэхналогіі яны выкарыстоўваюць і ў чым іх перавага. Сваім вопытам дзяліліся падчас семінара нарады з удзелам спецыялістаў аграрнай галіны. Глыбоцкі раён – адзін з нямногіх у вобласці, дзе ўтрымліваецца найбольшая колькасць жывёлы на 100 гектараў сельгасугоддзяў. Аднак выйсці на жадаемыя аб'ёмы жывёлагадоўчай прадукцыі пакуль не ўдаецца. Не хапае якасных збалансаваных кармоў. Каб ліквідаваць іх дэфіцыт, тут вырашылі апрабаваць новую тэхналогію. Яшчэ з восені 6 гаспадарак рэгіёна пасеялі 300 гектараў азімага жыта і свірэпіцы. Мы прислушались к тем требованиям и уже работают некоторые области вот этому корму как через полосица. Сурепица озимая и озимая рожь. Почему? Сурепица – это у нас белковая культура, рожь – это содержание протеину. И вы видите, она сеется через полосу, убирается поперек рядков, соответственно, идет смешивание в кормозаготовительной технике и везется, трамбуется в сенажной траншеи или силосной, и то же самое заготовка представлена сегодня прессом. И самое главное, что имеем успех. Мы посели с осени, сделали подкормку. Сегодня, видите, еще 20 мая мы уже ведем заготовку, где самым мы уже активизируем людей по ремонту техники. Раньше надо подготовиться. И мы высвобождаем землю для посева очередной культуры. То есть с одного поля мы можем брать 2 урожая. И по нашим расчетам, даже вот с этим таким годом, специфическим засухой, немножко западные районы подсушило, мы будем иметь до минимум 500 центнеров гектара. Сёлета ўпершыню ў раёне пачалі корманарыхтоўку на 3 тыдні раней звычайнага. Зараз убіраюць змешаныя травы. На ўзбраенні ў механізатараў высокапрадукцыйная тэхніка, якая дазваляе гэта рабіць з мінімальнымі затратамі. При хорошей урожайности, в тоннах, свыше 100 тонн. Техника такая, что все предусмотрено. Строить пленку, рулоны, сразу это готовая сенажная масса. З мінімальнымі затратамі, можна сказаць. Больш за ўсё такой міжпалосіцай 100 гектараў плошчаў у гаспадарцы Прошкава. Яна першай у раёне пачала закладку зялёнай масы ў траншеі. Консервант используем, потому что масса может быть чуть влажнее, потому что сейчас самый рост зеленой массы. И чтобы провялилось, выдержать вот этот период, чтобы на поле полежало. Ну и трамбовка. Мы стараемся полностью соблюдать технологию. Пленку даже тоже, если видите, клеили конвертом, заказывали, чтобы потом обратно сплошной пакет получится, чтобы доступа воздуха не было. С нынешним дефицитом концентрированных кормов, вот это как выход из положения, максимально насыціць рацыён скота. Гэтыя кармы хутка можна будзе выкарыстоўваць. Для гаспадаркі гэта добрая падмога, улічваючы, што тут пачалі актыўна займацца мясной жывёлагадоўляй. Дарэчы, нядаўна усталявалі комплекс для ўтрымання целят па сучаснай тэхналогіі. Сейчас здесь находится 27 голов. Ветврач на месте, заведующая фермой на месте, поэтому телята хорошие, ухоженные, содержатся так, как должны технологически содержаться.
Закласці якасныя збалансаваныя кармы – першачарговая задача, у вырашэнні якой зацікаўлены ўсе, ад радавога работніка да кіраўнікоў сельгаспрадпрыемстваў. Толькі з першага укосу тут мяркуюць атрымаць да 16 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. Улічваючы, што сёлета травы ў раёне выраслі слаба, паўплывала засушлівае надвор'е, больш кармавых адзінак мяркуюць назапасіць менавіта за змешаных траў, пасеяных восенню. Такім чынам, глыбоцкія аграрыі наглядна прадэманстравалі, як можна рацыянальна выкарыстоўваць ворныя землі і атрымліваць з аднаго поля па 2 ураджаі культур, прыдатных для нарыхтоўкі якасных збалансаваных кармоў. Асаблівую увагу надаюць нарыхтоўцы кармоў у стрейч-плёнку. В этом году нам стоит задача заготовить всего 6 у нас прессов, заготовить на каждый пресс по 5000 тонн. Потому тоже издали решение райисполкома, пойдет по точным методам по всему району с учетом и интеграционной структуры, соответственно, имеются прессы. Это тоже не то, что нововведение, это действительно, где сегодня соответствует качеству корма. Больш нарыхтоўваць кармоў менавіта ў стрейч-плёнку. На гэта акцентаваў увагу спецыялістаў галіны і старшыня аблвыканкама Миколай Шарснёў. Это более качественный корм, это более высокая отдача от этого корма, продуктивность дойного стада гораздо выше, то есть проще сбалансировать рацион и так далее. И так далее. Вот поставлена задача. В прошлом году мы выполнили план практически двойной по заготовке в стрейч-пленку. В этом году мы ставим задачу к прошлому году еще в 2 раза увеличить на том же количестве агрегатов, которые есть в Витебской области. То есть довести организацию работ до выработки, нагрузки до 10 тысяч рулонов на один пресс-подборщик. Для этого необходимо организовать маршрут движения от хозяйства в хозяйство на протяжении практически 4 месяцев. Безостановочно. У вобласці створаны ўсе умовы для правядзення касавіцы на высокім узроўні. Закуплена новая сучасная тэхніка. Яе узоры прадэманстравалі удзельнікам семінара нарады. Некаторыя мадэлі распрацоўкі віцебскіх вытворцаў заслугоўваюць асаблівай увагі. Да прыкладу, новая касілка Тираспольскага агротэхсервіса. Она отличается от других косилок, значит, этой системой защиты. То есть там становятся защитные шайбы, и при столкновении ножа с камнем, с чем-то еще, не надо лезть в сам брус, в саму балку, а просто поднимается крышка, там буквально ремонт 5 минут, меняется шайба, она сверху, то есть брус мы не трогаем, и все, и она работает дальше. По ценовому фактору на данный момент она дешевле на метр прокоса, чем вот Бобруйский громаш, Вицелемаш косилки выпускает. И также пока 3,4 метра ее ширина прокоса агрегатируется с трактором 82-м. То есть тут не надо мощный трактор, экономия топлива идет. Галоўнае не ўпусціць час, убраць травы ў аптымальныя тэрміны і нарыхтаваць кармы, як таго патрабуе тэхналогія. Чтобы качественно заготовить корма и вовремя, нужно в обязательном порядке, независимо от района, везде создать крупные межхозяйственные отряды. В отряде несколько измельчителей, потому что, к сожалению, много техники, отработавшей уже свой амортизационный срок, она ломается. Сломался кормоизмельчитель, останавливается вся техника, останавливается весь технологический процесс. Поэтому несколько измельчителей, несколько агрегатов, которые готовят под измельчитель массу, косилки, ворошилки и, соответственно, техника, которая занята на отвозке, трамбовке и так далее. Работает только отрядами. Тогда будет выработка на отряд, соответственно, тогда будет немаловажно, а может это и главное, заработная плата у рабочего, тогда будет заинтересованность. Усю адказнасць за арганізацыю працы на палетках нясуць кіраўнікі на месцах, якія абавязаны да пачатку масавай касавіцы вырашыць усе арганізацыйныя пытанні. Нарыхтоўка кармоў – важная кампанія, ад вынікаў якой залежыць эфектыўнасць работы жывёлагадоўчай галіны.
Праца на зямлі патрабуе шмат сіл і энергіі і, галоўнае, вялікага жадання. Працавітасці і стараннасці жыхарам Глыбоцкага раёна не займаць. Звыклыя да нялёгкіх вясковых будняў месцічы па-гаспадарску падыходзяць да апрацоўкі зямлі. Ахвотна займаюцца вядзеннем падсобнай гаспадаркі і сваім прыкладам выхоўваюць дзяцей. У сям'і Аліны і Александра Стуканаў 4 дзяцей, прычым родная толькі адна дачка Ксенія. 3 хлопцаў-пляменнікі, якія засталіся без апекі бацькоў. Старэйшы ўжо дарослы, астатнія школьнікі. Усе яны ахвотна дапамагаюць бацькам па гаспадарцы, а яна ў іх немалая. 3 каровы, цяля, свінні, куры, кот і сабака. А зямлі аж 5 гектараў, якую патрэбна своечасова апрацаваць, паспець усё пасадзіць і вырасціць. Обязательно я должна поливать цветы, полоть. Ну, конечно же, когда лето, сено, мы очень подготавливаемся к этому, собираем его, так как у нас большое хозяйство. А так по дому постоянно убираемся, стараемся, чтобы порядок был. Мы стараемся, конечно, помочь ей, чем можем. Потому что не всегда мама успевает что-то сделать, и одной, конечно, трудно. Живем дружно, конечно, семья большая, и поэтому нужно держаться друг за другом. А так... Не ссоритесь, нет? Нет, у нас мирная семья. Очень хорошая. Сначала уроки, а потом помогаем. Землю подготавливать, поливать, сеять. Маці Аліна працуе галоўным бухгалтарам зябкаўскага сельсавета. Нягледзячы на вялікую гаспадарку і адказную работу, заўсёды знаходзіць час на дзяцей, якіх лічыць сваімі. Стараецца выхоўваць іх на лепшых традыцыях сваёй вялікай сям'і і прывіць ім любоў да працы і роднага краю. Я родилась здесь, в этом доме. Мы постоянно с родителями работали. Все вместе делаем. Они же все будут в жизни уметь. Но нужно им это будет или нет. Но они, главное, что будут уметь знать, как что делать. У сваіх юных памочніках шматдзетная маці не сумняваецца. Яны сваёй працай абавязкова даб'юцца пастаўленай мэты і вырастуць дастойнымі людзьмі. І гэта будзе іх самая вялікая падзяка за мацярынскі клопат і любоў. Час ляціць, малыя хутка сталеюць. Кажуць, дзеці – гэта адлюстраванне бацькоў, таму выхоўваць іх трэба не словам, а ўласным прыкладам. А значыць, каб нашы дзеці былі шчаслівымі, то і самі мы павінны быць шчаслівымі. Час развітвацца, цікавыя гісторыі, новыя героі, іх справы і поспехі. Праз тыдзень у праграме «Мясцовы час».